Еврорадио.FM. Вітаю слухачоў Еўрарадыё, пры мікрафоне працуе Марыя Вайтовіч. 82 гады таму, у ночы з 29 на 30 кастрычніка 1937 года, у сутарэннях мінскай унутранай турмы НКВД амерыканкі былі расстраляныя больш за 100 прадстаўнікоў інтэлектуальнай эліты БССР. Гэта літаратары, дзяржаўныя дзеячы, навукоўцы. Беларусы не забываюць пра гэтыя падзеі. Штогод у Мінску праводзяцца імпрэзы, прысвечаныя прадстаўнікам інтэлігенцыі, рэпрэсаваным у 1930-е гады. Як гэта праходзіла раней і як ушануюць памяць расстралянай інтэлігенцыі сёлета, будзем размаўляць з нашым госцем Алесем Снегам. Прывітанне, Алесь. Прывітанне. Адразу нагадаю, што наш жывы эфір можна слухаць на афіцыйнай старонцы еврорадио.fm. Таксама сачыце за нашымі жывымі стрымамі ў сацыяльных сетках, гэта ў Фейсбуку, Аднакласніках, Кантакце. Пакідайце, калі ласка, свае пытанні. Алесь, вось пачнем, напэўна, з успаміну. Так, ты, хутчэй за ўсё, быў на шматлікіх акцыях, прысвечаным вось гэтай даце, так, вось гэтай сумнай даце. Можаш узгадаць, вось, можа, першыя ўражанні, калі гэта адбылося з табою упершыню, што ты адчуваў тады, што ты пра гэта ўвогуле ведаў? Ну, я наогул так вось узгадваю, калі гучала цябе пытанне, што першае масавае мерапрыемства, якое я наведаў, гэта якраз былі дзяды. І я не хадзіў, бо я сам з Бабруйску быў, не прыязджаў ні на Дзень волі, ні на Чарнобыльскі шлях. Вядома, гэта такі 3 кіты мітынгаў у Беларусі былі ўвесь час. І я здзівіўся, па-першае, колькі людзей ішло, і што людзі ішлі такі шлях, бо гэта пачынаецца ад Лучат, парка чалёскінцаў і да саміх курапатаў. Я ўяўляў, што гэта будзе не такая адлегласць вялікая. Я сам не з Менску, прыехаў паглядзець ўсё гэта. Я здзівіўся, як моцныя людзі праходзяць гэты шлях, а шмат хто з іх ўжо дарослага ўзросту. Гэта неверагодна натхняе, і калі першы раз пабачыў курапаты, гэта тое месца, куды варта завітаць кожнаму. Прынамсі, хаця б адзін раз, каб паглядзець, каб атрымаць эмоцыі, сумныя эмоцыі, але яны вельмі важныя для таго, каб разумець, што і гэта гісторыя, для таго, каб разумець, што гэта вось-вось, гэта Менск. Трэба проста перайсці замкат, ты ўжо знаходзішся ў гэтых месцах і можаш уявіць, якія страшныя падзеі тут адбываліся. Я памятаю, што калі ішла вось барацьба, яна працягваецца, абароны курапат, так, вось некалькі яшчэ год таму я пабачыла, што на агарожы вісела інфармацыя пра тое, хто там быў забіты, так, і прыходзілі людзі мясцовыя, якія там жылі, і яны казалі дзякуй за тое, што яны ўсё жыццё там, некаторыя жылі, так, яны нават не ведалі, так. Вось, а ты памятаеш, пра што даведаўся ты? Я даведаўся, напэўна, з палітычнага моманту, што дзякуючы дзядам, што такое месца ёсць. Пачаў цікавіцца, знайшоў літаратуру, кніжка, здаецца, называецца «Нерасстраляная літаратура», я магу памыляцца, і там творы або часткі твораў розных літаратараў, якія былі рэпрэсаваны, яшчэ напісана пра іх, і калі ты чытаеш, ты пачынаеш разумець, што вось гэтай літаратуры не далі раскрыцца, што калі бы гэтыя людзі жылі або выжылі, яны бы вывучаліся ў школе. І дакладна можна адказаць на гэта пытанне яшчэ такім чынам, што мы бы мелі бы іншую Беларусь, мы бы мелі іншыя урокі беларускай літаратуры, мы бы мелі іншыя творы музычныя. У прынцыпе, дзякуючы, тут я пераходжу на іншую крышку тэму, дзякуючы тым, што такія творы ёсць, і дзякуючы Сергею Будкіну і яго камандзе з'явіўся праект «Нерасстраляная», і гэта вельмі крута, гэта вельмі важна, што песні літаратараў, песні на іх тэксты
жывуць і з'яўляюцца. Я аднойчы ёсць такі ўкраінскі гурт Оторвальд, ён быў на Еўрарадыё, яны прыязджалі 2 разы ў Беларусь, і вось у іх ёсць альбом, сярод якіх ёсць песня, таксама прысвечана расстралянаму літаратару украінскаму. І яна слухаецца на адным дыханні. Ты не разумееш, што гэтая песня была напісана там у 20-х годах. Ты разумееш, што гэтая песня 2019 года музыкі напісалі, гэта таксама, а вось гэта песня з тых часоў, і ты гэтага не ўяўляеш. Але калі ты глыбей капнеш, то ты разумееш, што гэта моцная паэзія, што гэта моцная песня. Это да таго, што песні мусяць жыць, і песні на тэксты гэтых літаратараў мусяць з'яўляцца. І таксама хачу сказаць, што мы у гэтым годзе 29-го, можа быць раней, таксама прэзентуем песню з відэашэрагам на верш Міхася Чарота. Гэта песня з'явілася 2 гады таму, дзякуючы нашаму Владзіславу Лепешынскаму. І мы праз 2 гады вырашылі, што яна да такой ступені нам падабаецца, яна да такой ступені крутая, што варта, каб яе паслухалі. Вельмі цікава, вось мы зараз кранулі тэму наконт тэм, прабачаюцца за таўталогію, так, наконт тэм, вось, якія раскрывалі тыя паэты, тыя літаратары таго часу. А ты можаш вось прыгадаць, якія гэта былі тэмы, так, як бы змянілася, напрыклад, школьная праграма па літаратуры, калі б з ёй, мабыць, трошкі, не павыдалялі, так, трошкі стала менш вось гэтых вершаў, вось гэтай ўсёй літаратуры пра беднага мужика беларуса, якога прыгнячаюць увесь час паны, так, якія тэмы краналі вось тыя літаратары, вось якія былі расстраляныя? Тэмы абсалютна розныя. Тэма «Людзі жылі той час», гэта былі жыццёвыя тэмы пра каханне, але калі мы недавно рыхтавалі песню гурта Супербулс на таксама верш расстралянага літаратара, то песня, мы пабачылі, што вельмі шмат вершаў у добрым сэнсе, змагарскіх, што там шмат выкарыстоўваецца тэма нацыянальных сімвалаў, тэма змагання, і песня Супербулс, якая выйшла 19 снежня 2018 года, это была такой падарунак арцідзібе на дзень народзінаў ад гурта, і гэта было важная песня, бо она вельмі моцная, там спяваецца пра пагоню і пра тое, што не стрымаць народ, і гэта крута, што такія тэксты таксама ўздымаліся, што яны гучалі. Я думаю, што многія літаратары, якія засталіся жыць, яны таксама так бы пісалі, калі многіх бы не спынілі, калі многіх бы не застрашвалі, то бок гэта людзі, якія загінулі, гэта былі з другого боку і простыя людзі. Нельга сказаць, што яны пісалі на нейкія унікальныя тэмы. Просто чамусьці выбар паў на іх, чамусьці яны былі расстраляны. Многія, якія засталіся жыць, гэта таксама вельмі важна, што літаратура у нейкай ступені засталася. Яна засталася не такая. Яна засталася не такая багатая, магчыма, я адкажу, але яна ёсць, і гэта добра. А ты ўяўляеш увогуле, вось чаму менавіта гэтыя людзі былі расстраляны ў 37-м годзе? Калі казаць менавіта пра дату з 29 на 30 лістапада, кастрычніка, то невядома, якія былі матывацыі забіць людзей інтэлігенцыі. Кажуць, што гэта дзень, калі з'явіўся камсамол, наколькі я разумею, што многія кажуць пра тое, што так святкаваўся дзень народзінаў камсамола, але чаму у гэты дзень, у гэты час выбар паў менавіта на інтэлігенцыю? Я думаю, што хацелі, каб гэтыя людзі не маўчалі, каб гэтыя людзі не гаварылі, каб яны не стваралі, бо дакладна там ёсць класікі, дакладна там ёсць людзі, які маглі атрымаць узнагароды, і калі умоўна Беларусь стала незалежнай раней, то яны бы атрымалі і узнагароды незалежнай Беларусі. Я думаю, што гэтых людзей проста варта, не то што варта, яны думалі, што іх трэба спыніць. Таму яны былі інтэлігенты расстраляныя. У меня ёсць такое адчуванне, канешне, я магу там памыляцца, што зараз у Беларусі, канешне, не расстрэльваюць
літаратараў, так, вось у фізічным сэнсе, так, але тое, што сучасным моцным літаратарам, ну, не даюць там шлях такі прайсці, каб усіх іх ведалі, так, каб усіх іх бачылі, так, вось чамусьці папулярызуецца ўвесь час, ну, такая, не ведаю, папса нейкая, так, вось, а тое, што насамрэч моцнае, так, робіцца ўсё магчымае, каб гэта вось проста забіць. Вось, і вельмі падобная сітуацыя. Я не ведаю, чаму пра нашу краіну, пра наш народ так вось камусьці зручна ўспрымаць тое, што, ну, нібыта ўсе там тупыя. Да, я да гэта хачу дагадаць, што я аднойчы, калі у школьныя часы пабачыў на нейкім сайце інфармацыю пра тое, што нашаму Нілу Гілевічу, які ў той час жыў, не далі выступіць перад студэнтамі, я падумаў, у мяне складаецца ў галаве гэта. Я чуў гэта імя і па тэлебачанні, чуў гэтае імя і на беларускай літаратуры, але чаму не даюць яму выступіць перад студэнтамі, у мяне гэты пазл не склаўся, я не мог паверыць, што такое магчыма, і гэта ненармальна. Вядома, не варта звяртаць нам і наогул літаратарам на тое, што іх не заўважае дзяржава, варта рабіць, бо самае важнае, што мы ж бачым, як без увагі дзяржавы на аўтораў сесій літаратараў ходзяць людзі, ходзяць сотнямі. Мы бачым, як кнігі купляюцца нашых літаратараў, як іх шмат купляецца. Мы бачым, як Бахарэвіча пачынаюць чытаць і ў Расіі, і пра гэта шмат пішуць. І перакладаць на розныя мовы. І гэта крута. Пра гэта мы будзем праз, ну не мы, уже нашыя нашчадкі праз 200 гадоў гэта будуць згадваць і ўзгадваць пра тое, што літаратура моцная. Вядома, і сумных старонак у нас хапае, і таму такія імпрэзы, якія вось будуць адбывацца ў канцы кастрычніка, яны таксама вельмі важныя і граюць важную ролю. Так, але ж вернемся вось у Курапаты, так, скажы, калі ласка, ну, паколькі мы уже паднялі гэтую тэму, так, сёння да нас павінен быў прыйсці яшчэ Зміцер Дашкевіч, але так сталася, што не атрымалася нашая сустрэча. Вось скажы, барацьба за Курапаты, яна працягваецца, як ты лічыш, ці ўсё ўжо скончана? Мне ўчора, калі мы былі ў Курапатах, спыталі калегі, ці нармальна, што тут стаіць плот. Ну, там паставілі плот дзяржава. Я ў нейкі момант для сябе адказаў. Перш за ўсё, это будзе адказ мой суб'ектыўны, тое, што калі б дзяржава паставіла гэты плот у 90-х, то гэта крута, гэта добра, але ўжо па столькі час у нашых галовах многіх людзей Курапаты сталі народным мемарыялам, які, калі дзяржава улазіць, гэта важна, але лічыць тыпу нешчырасць. І таму людзі многія ўспрымаюць, што плот паставілі чаму толькі зараз, праз столькі гадоў, чаму помнік, які з'явіўся там на Галгофе, з'явіўся праз столькі час, таму у нечым барацьба за Курапаты трымае па той прычыне. Это звязана з тваім мінулым пытаннем, што пра Курапаты не кажуць на беларускім тэлебачанні, што пра Курапаты не гавораць ва універсітэтах і школах. Мы зараз не кажам пра сённяшнюю ўладу, мы кажам менавіта пра тыя падзеі, якія былі ў 30-е гады, наогул ва ўсе часы сталінскіх рэпрэсіяў. Гэту тэму трэба узгадваць, пра гэту тэму трэба казаць. І трэба ее даносіць як мага шырокай аўдыторыі. Таму з гэтай прычыны і Дашкевіч ладзіць гэты івэнт, таму што людзі прывыклі, што дзяды, а гэта важная падзея, менавіта мітынг дзяды, 6 дзяды, хай оно яшчэ будзе там шмат-шмат гадоў, але для многіх новых людзей, якія яшчэ не ведаюць, што такое Курапаты, наўрад ці будзем шчырымі, яны ў нейкі момант далучацца да 6 дзядоў. Наўрад ці яны будуць ісці каля нацыянальнай бібліятэкі і скажуць, цудоўна, я далучаюся. Хутчэй за ўсё да іх трэба дагрукацца іншымі метадамі, іншымі магчымасцямі. Таму вось гэтая імпрэза, якую ладзіць ўжо трэці раз Зміцер Дашкевіч, яна важная, таму што гэта іншы фармат данясення інфармацыі пра гэтыя падзеі, пра Курапаты і пра літаратуру ў тым ліку. Пра тое, як гэта адбываецца і як будзе адбывацца сёлета, мы паразмаўляем пасля невялікага перапынку.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Дзяржаўны тэлеканал Грозны паказаў, як былы мэр сталіцы Чачні Іслам Кадыраў катуе жанчын электрошокерам. Відэа здымала прэс-служба Кадырава. На ім ёсць і іншае правапарушэнне, пагрозы, выкарыстанне сілы, гвалт. Такім чынам, чыноўнік спрабаваў выбіць з людзей інфармацыю. Пасля выхаду тэлесюжэта паліцыя Чачэніі пачала праверку. Пра гэта ўсё піша «Новая газета». Іслам Кадыраў, траюрадны пляменнік кіраўніка Чачэніі Рамзана Кадырава, якога таксама вінавацяць у катаваннях. Ён стаў мэрам у 25 гадоў. У 2012-м працаваў кіраўніком адміністрацыі чачэнскага кіраўніка ва ўрадзе гэтай краіны. Аднак пазней Рамзан Кадыраў пазбавіў яго ад усіх пасадаў. Беларускага анархіста Змітра Паліенку вызвалілі ў зале суда. Далі яму хімію без накіравання ў папраўчую установу на 3 гады. Ужылі амністыю, залічылі ў лік адбыцця пакарання час, праведзены ў СІЗА. Таксама суд прысудзіў яго да прымусовага лячэння ад хранічнага алкагалізму. Змітра вызвалілі з-пад варты ў зале суда пад падпіску аб нявыездзе і належных паводзінах, прызналі яго вінаватым за злоснае хуліганства. Нібыта 13 сакавіка Зміцер Паліенка ў пад'ездзе дома па вуліцы Гурскага ў Менску распыліў пярцовы балончык у твар мужчыну. Арына Сабаленка пазмагаецца за выхад у паўфінал малога выніковага турніру Сусветнай жаночай тэніснай асацыяцыі ў Кітаі. Яна сустрэнецца з бельгійкай Эліза Мертэнс ужо сёння. Тэнісісткі маюць па адной перамозе і вырашаць лёс пуцёўкі ў наступны раунд. Паядынак пачнецца прыкладна ад 14-й. Жывая трансляцыя на тэлеканале «Беларусь-5». У гэты панядзелак адразу і моцна пахаладае. Што ж тычыцца суботы, то будзе ўсё яшчэ да 20 градусаў цяпла, на поўдні да 22 і пераважна без ападкаў. Еўрарадыё.фм. Паважаныя слухачы, мы вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Нагадаю, што з вами працуе Марыя Вайтовіч. Сёння наш госць Алесь Снег. І мы размаўляем пра тое, як ушановуюць памяць расстралянай інтэлігенцыі ў 1937 годзе да гэтага часу. Алесь, вось, дарэчы, распавядзі, ты трошкі пачаў узгадваць тыя, такія мерапрыемствы сумныя, там, ушанаванне там памяці, на якіх ты быў, так? А як праходзілі яны яшчэ ў іншы год таксама? Я раскажу про тое, што рабіла Арцедзіба. Мы 2 гады таму просто по такой інерцыі, не дамаўляючыся, падумалі запусціць акцыю ў сеціве, бо это тое, пра што я казаў на крышку раней, пра змены фармату, каб дагрукацца. Наш Алексей Сапрыкін з нашай каманды, актор, ён запісаў верш на расстралянага літаратара і прачытаў на відэа і перадаў гэты челлендж. Гэта просто такое попсовая тэма. Перадаў челлендж іншым людзям публічным, што вельмі важна. І мы на завтрашні дзень атрымалі некалькі добрых, якасных, хорошых відэа ад Алеся Мышкевіча і ад Алеся Лютыча. І мы пабачылі, як это пачало жыць. Мы не чакалі, што так все будзе, што кожны дзень мы атрымліваем відэа, як людзі чытаюць вершы на расстраляных літаратараў, і гэта збірае шалёныя прагляды, і яны перадаюць эстафету далей. Мы бачылі, як удзельнічалі знакамітыя КВЗшнікі, якіх паказвалі па тэлебачанні, розныя таксама літаратары пазней далучаліся, а пасля гэта ўсё перайшло з такіх публічных знакамітых людзей ўжо ў студэнцкае асяроддзе. Мы заўважылі, як шмат моладзі пачынаюць запісваць гэтае відэа. Мы ўсе гэтыя відэа рэпосцілі, мы бачылі, як гэта ўсё разыходзіцца, і гэта было файна.
Я б не сказаў, што пра гэта там пісалі СМІ, што гэта так все ахоплівалася, але менавіта дзякуючы сацыяльным сеткам у наш час многія глядзелі гэтае відэа. І у той час з'явілася песня Сергея Башлыкевіча, які заспяваў проста у сябе каля вакна таксама песню на вершы сацыяльнага літаратара. І я думаю, што калі-небудзь эта песня, магчыма, будзе запісаная. Другая песня, якая з'явілася, это вось песня нашага Владзіслава Лепяшынскага, якая 2 гады чакала выхаду, і вось на днях пакажам мы яе свету. Гэта вельмі важна, і мы падумалі, што атрымалася добра, і у мінулым годзе мы зрабілі ўжо публічны івэнт у кавярні «Грай» з бясплатным уваходам, калі розныя літаратары і музыкі, у тым ліку Владзі Лепяшынскі, Сергей Башлыкевіч, гурт «Занзібар» выканалі творы расстраляных літаратараў. Людзей было даволі шмат, і гэта важна, што у мінулым годзе мы бачылі не адзін івэнт, прысвечаны гэтай падзеі, гэтай сумнай падзеі. Зміцер Дашкевіч рабіў традыцыйную ноч расстраляных паэтаў у Курапатах уначы. Мы рабілі івэнт у другі дзень, мы не рабілі канкурэнцыю, мы лічым, што гэта якраз такі важна, каб імпрэзаў было шмат, і магчыма такі вірус распаўсюдзіцца, каб пасля і ў школе будуць такія івэнты і гэтак далей. Мы бачым, як дзень роднай мовы, міжнародны дзень святкуецца абсалютна у любым кутку Беларусі, у школе, у дзіцячым садку, у банках, і мы думаем, што такі фармат, дзе мы можам не гаварыць пра рэпрэсіі, але чытаць вершы нашых літаратараў, які былі рэпрэсаваныя. І вось такі вось запакаваны івэнт, калі мы не распавядаем, як все было, але мы такімі вершамі паказваем, што вось гэту літаратуру мы згубілі, што гэтых людзей мы згубілі, што такую Беларусь мы згубілі. Гэта вельмі важна. У гэтым годзе 27 кастрычніка мы таксама будзем рабіць івэнт, і гэта будзе адбывацца ў кавярні «Грай». Зноў у «Грай», так? Зноў у «Грай», і гэта будзе бясплатны івэнт. Мы адмыслова падабралі выступоўцы, якія не былі ў мінулы год. І дзякуючы нашай камандзе, дзяўчатам, якія запрашалі выступоўцаў, я іх некаторых магу агучыць. У нас будзе Павел Гарадніцкі з гурта РСП, са Свабоднага тэатру. У нас будзе знакамітая Ганна Северынец, Віка Трэнас, Тацяна Лінбай, Евген Змушка з гурта «Мутнае вока». У нас будуць маладыя паэты, якія самі захацелі чытаць вершы. Гэта вельмі важна таксама, што мы даем пляцоўку, калі хочаш выступіць, гэта вельмі важна, мы радыя. А можна я, паходу, яшчэ перапытаю наконт таго, што вось свае вершы, так? Не свае. Вершы будуць толькі расстраляных літаратараў, свае вершы гучаць там не будуць. Я кажу, што маладыя паэты гэта ты, якія з ліцэя БДУ, то бок проста у іх няма кніг, у іх няма сацыяльных сетак, дзе яны там паэты. Яны проста хочуць прачытаць не свае вершы на тэкст расстраляных літаратараў, і такая магчымасць ёсць. У нас будуць музыкі, Кацярына Ваданоса будзе, Павел Аркелян будзе, Хведр Грувіч таксама зайграе песню на верш расстралянага літаратара. То бок это будзе такі фармат даволі спакойны, нават калі музычны, ён будзе даволі спакойны, калі мы запрашаем усіх людзей сесці і паслухаць, падумаць пра жыццё. Вось так. Мне, дарэчы, вельмі падабаецца вось фармат, тое, што ты агучыў, так, агучыў шматлікіх там знакамітых людзей, так, і музыкаў, так, і там літаратараў, і што там будуць вось, як ты кажаш, там моладзь, так, што гэта будзе такая сувязь, напэўна, і пакаленняў, і што тычыцца, напрыклад, з мінулага году у мяне вось у галаве засталося некалькі такіх гісторый. Я памятаю, што адна была звязаная з апытанкай, якую я ладзіла на вуліцах Менску, так, мы падыходзілі да людзей і пыталіся, што яны ведаюць вось пра Курапаты, калі там сталі прыбіраць крыжы. І што было цікава, тое, што так, была некаторая моладзь, якая там падыходзіла, я там не цікавіўся, ну, ёсць такое месца, там нехта такое, вось, большасць людзей больш сталага ўзросту, не большасць, а ўсе, напэўна, так, яны казалі, што так, мы ведаем, што там адбывалася, вельмі падрабязна. Мне вельмі
тады уразіла тое, што адна жанчына, калі проста пачула пра мяне ад мяне вось гэтыя вось словы, яна сказала, што яна ведае наконт крыжоў, яна пачала плакаць вось проста так. І ў той же самы час былі там людзі, якія казалі, што нічога, я там не быў, я там стараюся быць далёкім ад усяго і гэтак далей. Вось былі такія, але ж падчас мінулага вось ночы расстраляных паэтаў вечара, так, я памятаю, што як народ увесь паехаў у Курапаты, я ішла на Нямезе, недзе пад мастом, і сядзела дзяўчына і грала песні, спявала нейкі. Нешта таксама мы паразмаўлялі, вось гэта тады таксама быў некая пытанка, і яна пачала вельмі падрабязна распавядаць, што было ў Курапатах, што адбываецца. Яна сказала, яна ведала ўсе анонсы, што адбывалася, што зараз ночы. Зараз яна казала, што яна таксама паедзе, так, і пачала там таксама спяваць. То бок народ, нельга сказаць, што мы ўсе такія абыякавыя. Просто у мяне ёсць адчуванне, што праз тое, што ў школах пра гэта не распавядаюць, з тэлебачання асабліва не кажуць так моцна, то таму проста шмат хто нічога не ведае. Да, шмат хто нічога не ведае, таму я думаю, што трэба даносіць да шырокай аўдыторыі, і гэта не спрэчнае пытанне, гэта факт пра тое, што там адбывалася. Таму калі проста без розных там сварак данесці да людзей гэтую інфармацыю, то я думаю, што і з'явіцца ж. Да? Я часта, дарэчы, калі толькі падымаецца тэма Курапаты, я адразу людзей пытаю, ці былі вы там. І калі людзі не былі, я проста запрашаю іх туды наведаць, каб проста паглядзець. Паглядзець, ці было пажадана нават пайсці з экскурсіі. Ёсць людзі, якія водзяць экскурсіі, і калі я быў проста сам ці на дзядах, гэта адна справа, але калі ты прыходзіш туды з экскурсіяй, то ўсё зусім па-іншаму. Курапаты адкрываюць табе больш са страшных бакоў. Ты разумееш, што самі ямы гэта ёсць могілкі, што іх шмат, што ёсць нават зафіксавана самая вялікая яма, якая там ёсць, і колькі людзей там магчыма можа ляжаць. То бок варта таксама, я запрашаю людзей, каб яны пайшлі туды з экскурсіяй, з інфармацыяй, якую ім будуць распавядаць, бо гэта цікава, і гэта варта ведаць. Ось. Слухай, скажи, калі ласка, вось нагадай проста, калі звычайна людзі збіраюцца вось у ноч расстраляных паэтаў, так ідуць у Курапаты, ці афіцыйна гэта звычайна было, ці былі нейкія там незразумеласці там з дзяржавы на гэты конт? Я праўду скажу, што я ніколі не з'яўляўся арганізатарам гэтай імпрэзы. Можа, ты памятаеш? Я думаю, што за гэта магчыма давалі штрафы арганізатарам. Але я не магу сцвярджаць, бо все дэталі я не ведаю. Гэта не дакладна не мітынг, і пра гэта кажа Зміцер Дашкевіч. Гэта дакладна ніякая не шэсць, не палітычная акцыя, тым больш. У тым годзе, калі праходзіла ноч расстраляных літаратараў, то было вельмі уражвала тое, што людзі рознага кшталту, в тым плане, што розных прафесіяў прыходзяць і чытаюць гэтыя вершы. Там это ўсё адбывалася нон-стоп, і калі былі акторы Купалскага тэатру, яны гралі міні-спектакль, можна сказаць так, вельмі каротенькі такі. І калі прыходзілі людзі з гітарамі, яны гралі песні, і гэта вельмі крута, што людзі, якія прыйшлі, яны стаяць са знічкамі, яны за гэта ўсім назіраюць. Праўда, сумна, што лье дождж, быў дождж у мінулым годзе, але гэта якраз аб'ядноўвае. Гэта ўсё, не бачу ніякіх лозунгаў, ніякіх транспарантаў, але ўражвае, як людзі ў гэты час усе разам стаяць, і наколькі яны лічаць важным гэту падзею. Так, вось, а распавядзі, калі ласка, вось вы ладзіце імпрэзу такую, так, памяці 27 кастрычніка, а 29 кастрычніка што будзе адбывацца яшчэ ў Мінску? Колькі я разумею, што Зміцер Дашкевіч будзе рабіць ноч расстраляных літаратараў, я магу толькі судзіць па тым, што было ў мінулым годзе. Бо так, як было ў мінулым годзе, гэта было моцна, гэта было файна. І калі фармат такі, я думаю, што ён такі і будзе, то гэта тое, што варта наведаць, бо гэта натхняе, гэта прымушае падумаць,
Я думаю, што калі б Зміцер Дашкевіч быў тут, ён больш распавёў бы. Звычайна, ў мінулым годзе гэта быў фармат, калі адзін за адным выходзілі выступоўцы да мікрафона за творамі, і гэта гучала гучна, гэта гучала, паўтараю, не палітычна, але гэта гучала важна. Тое, што ўначы, і тое, што гэта было ў мінулым годзе, адбывалася, груба кажучы, імправізавана сцэна каля тунэля. Людзі не выходзілі ні на якія дарогі, не выкрыквалі там палітычных лозунгаў, але гэта важная падзея, якую гістарычная, сумная, і такі фармат мусіць быць. Вось такі фармат, калі мы 20 з нечым гадоў ходзім шэсцем мусіць таксама быць, але каб данесці, для чаго гэта робіцца, як я ўжо адказваў, для таго, каб данесці да іншай аўдыторыі, іншым фарматам сэнс і праўду. Скажы, калі ласка, вось калі ты дамаўляешся на такія мерапрыемствы з тым жа, напрыклад, граем, так, я памятаю, што раней ўсяго пужаліся, так? Ці ёсць зараз адчуванне, што ў нас нейкае пацяпленне і стала ўсё трошкі прасцей? У мінулым годзе я магу памыляцца, але імпрэза, звязаная з аўстралійскімі літаратамі, праходзіла нават у дзяржаўным музеі, якім я дакладна не магу сказаць, бо не ўзгадваў, але такі факт быў. Наколькі мы бачым, што і помнік з'явіўся дзяржаўны ў Курапатах і ў дзяржаўным, і нават на тэлебачанні час ад часу паказваюць, што суботнік адбыўся ў Курапатах. Я думаю, што ўлада прыняла той факт, што разбурыць Курапаты, змагацца з імі, што іх няма, немагчыма, бо факт ёсць, што яны ёсць, і што гэта важна. Я не магу адказваць пра палітычныя пытанні, там, пацяпленне ці не пацяпленне, але мы на сабе ніякіх ціскаў не адчуваем, звязаных з гэтай імпрэзай, і гэта добра, бо мы паказваем літаратуру, якая ў нас была і якую мы маглі і можам вывучаць у школе. Мы паказваем асобы тых людзей, якія, на жаль, не дажылі столькі, колькі яны маглі дажыць. Мы паказваем пра Беларусь, якая магла быць, і яшчэ ў тым ліку гэта не толькі беларусы, гэта людзі розных нацыянальнасцяў. Літаратары, якія там загінулі, ёсць і габрэі, ёсць кнігі пра гэта, ёсць Хадановіч Андрэй шмат з гэтым працуе, і не толькі Хадановіч. І гэта вельмі важна, што гэта ахвяры не толькі беларусы, і мы пра гэта мусім казаць, і мы павінны ўзгадаць усіх, і мы ведаем, што там і камуністаў забівалі, і простых людзей. Да-да-да, гэта імпрэза прысвечана аўстралійскім літаратарам, гэта пра літаратуру, але невінныя людзі былі ахвярамі. І неважна, якой нацыянальнасці, і неважна, якой партыі яны сабе надавалі, яны былі забітыя. Вось пра гэта трэба сказаць, і пра гэта трэба ведаць. Вось адказ. Так, я нагадаю, што 82 гады таму, ночы з 29 на 30 кастрычніка 1937 году у сутарэннях мінскай унутранай турмы НКВД амерыканкі былі расстраляныя больш за 100 прадстаўнікоў інтэлігентнай эліты БССР, там сярод якіх былі літаратары, дзяржаўныя дзеячы і навукоўцы, як толькі што ось адзначыў і нагадаў таксама Алей Снег, з якім мы сёння размаўлялі пра тое, як у Беларусі ушаноўваюць памяць пра гэтых людзей. Калі ласка, прыходзіць на імпрэзы 27 кастрычніка у кафэ «Грай» і 29 кастрычніка, я думаю, што гэта будзе яшчэ анансавацца, так, будзе шэсце, будзе сустрэча ў Курапатах. Я думаю, шэсце не, але просто я думаю, што там будзе фармат чытання вершаў, без 6. Я думаю, што трошкі пазней Зміцер Дашкевіч або ўсім падрабязна напіша на сваёй старонцы ў Facebook як мінімум. А з вамі ў эфіры была Марыя Вайтовіч.